Ми працягуємо наш репортаж «Живий з 6» на День волі. Я до одного з організаторів Віталія Римашевського хотів звернутися з просьбою покоментувати, що там здарилося на припинку. Ну, ось тільки що цихарі накинулися і арештували біля 7 молодих людей. Гэтыя маладыя людзі неслі чорныя сцягі з беларускім гербам калюмны на чорным фоне. Я меркую, што гэтая групоўка маладых людзей была незнаёмая да гэтага КДБ і міліцыянтам, і яны вот такім чынам высвятляюць, ну, пытаюцца на карню падавіць любыя новыя маладзёвыя рухі, любыя новыя моладзевыя ініцыятывы. Дарэчы, літаральна 10 хвілін таму два ціхаря, гэта супрацоўніка РУВД, аднога з РУВД, я перакананы, горада Менска, яны напалі, спрабавалі напасці на журналіста толькі таму, што ён зняў іх на свой фотоздымач. Причым гэтыя ціхары шлі ў калоні. Толькі вось удалося адбіць журналіста, дзякуючы таму, што, ну, людзі сталі крычаць, што зараз адбываецца гвалт на журналістам. Таму вот міліцыя, як мы бачым, паводзіць сябе неадэкватна. А што все-таки гэта за група людзей, можа, вы ведаеце, которая была з чорным сцягам? Ну, мне асабіста гэтыя маладыя людзі невядомыя таксама. Відавочна, што гэта, ну, вот спроба ўзнікнення новай ініцыятывы, спроба прыцягнуць да сябе ўвагу моладзі. Ну, і вось такая рэакцыя міліцыі, гэта падаўленне ўсяго новага, чаго яны не ведаюць. Патэнцыйна, яны ўсё новае беларускі рэжым успрымае як патэнцыйную небяспеку для сябе. Дзякуй вялікі, Віталь.